За 5 год я паспела пабеліць ногці, маляваць брові, была адміністратарам, барыстай і працавала на кухні. І кожны раз міма. Штосьці не атрымлівалася, штосьці не дазваляў рабіць мне мой стан здароўя. Я звальнялася, бо не змагла, не маё. Раней бы я сказала, што вось, зноў няўдача, сорамна, колькі часу патраціла. А цяпер думаю, каб не тыя бровы і не тая кухня, я б не была цяпер псіхолагам, бо менавіта там я навучылася бачыць людзей розных, стомленых, такіх як я сама. Так, мне зараз няма чаргі з кліентаў, але цяпер я хаця б на сваім месцы. І мне не сорамна за свой спіс няўдач. Гэта проста мой шлях.